Дзень добры, панове! Вёска Бершты. А знаходзіцца гэтая вёска ў Шчучынскім раёне Гродзенскай вобласці, былое Вялікае княства Літоўскае, а сёння Рэспубліка Беларусь. Ну, а адкуль такая назва Бершты, панове? Ну, кажуць так, значыцца, што тут вось сярод гэтых усіх балот на грудочку быў бярозавы гай. І ў гэтым бярозавым гаі пасяліліся балты. Чаму яны там пасяліліся? Ну, можа, хацелі на бярозавым соку бізнес які рабіць. А можа, так з якой прычыны, Бог яго ведае. Ну, карцей, пасяліліся яны тут, значыцца, ну і не выдумлялі доўга, як сваё месца гэта назваць, а назвалі яго ад бярозы. Значыцца, а па-літоўску бяроза Бершас. Вось яны самі называюць тут такое сваё месца Бершас. Ну, а пазней уже пачалі зваць Бершты. Ну, дык што, паважаныя, заглянем у гэтыя Бершты. Бершты, паважанае панства, гэта адно са старажытнейшых мясцін гарадзеншчыны. Во, тут, на гэтай рэчцы Котра, людзі пасяліліся вельмі ж даўно, паважаныя. Тут у Берштах было знойдзена 2 старажытныя стаянкі і 2 паселішчы. Вось, а хто знайшоў? Хто? Навукоўцы наши, малайцамі хлопцы. Это ж не паленаваліся. Узялі ў рукі лапаты вось і давай рыць тут па Берштах. І тое сёе нарылі. Тут яны вось нарылі крэмневы прылад працы, фрагмента вось гліняных гаршкоў, каменную сякеру, каменную булаву, ну і шмат чаго, вось што датычыцца да мезаліту, неаліту і бронзавага веку. Вось, панове, ну а тыя колішнія людзі ў гэтай рэчачцы Котры тут, ну, гаршкі гэтыя свае мылі тут паласкалі, адзенне сціралі, самі купаліся і рыбку лавілі. Не шумі, доброўка, у зялёным ложочку, ой, не задавай сэрцу жалю, што я ў чужым краю. Что я ў чужым краі марне ж прападаю, ой, затое ж я прападаю, што роду не маю. Ёсць мяне разімка далеко ж ад мяне, а я чуючи, раз люди жалеюць мяне. Бершты, вось, паважанае панства, яны вось сваёю гэтай прыгажосцю, сваімі гэтымі краявідамі, сваёй добрай, хорошай энергетыкай вабілі сюды высокіх асоб, паважанае панства. Упершыню у летапісах Бершы узгадваецца пад 1460 годам, вось, і як вялікакняжаскі двор. І гэты двор вялікакняжаскі надта ж, кажуць, любіў наведаць наш вялікі князь Вялікакняства Літоўскага Казімір IV. Старейшы вось сын, значыцца, Казіміра IV Уладзіслаў стаў каралём Чэхіі, Венгрыі, а быў яго ще й малодшы сын, Аляксандрык. Дык вось расказваць, як такі, гаворыць, Казімір збіраўся сюды вось у Бершты, у двор свой ехаць, то Аляксандрык бег адразу да яго, як ён даведаўся і крычаў: «Татуся, татуся, вазьмі мяне з сабой у Бершты, я ўжо вялікі хлопчык і таксама, як і ты, хачу вось на зубра хадзіць, на медведя, на дзіка, мне нават ёсць меч і дзіда». Ну, такі хлапец, значыцца, быў. Ну, а калі вырас Аляксандрык і стаў уже вялікім князем Аляксандрам, значыцца, ну, то ён не пераставаў наведваць вось гэтыя Бершты, настолькі яму добра вядомыя з дзяцінства.
Вялікі князь Александр, паважанае панства, ён ажаніўся на дачцы маскоўскага, значыцца, вялікага князя Івана III на Алене Іванаўне. Ну, гэты шлюб быў, скажем так, больш палітычны. Ну, каб наступіў мір вось паміж Масквою і нами, вялікім княствам літоўскім. Ну, але вось жаданага міру, панове, не адбылося. Натрымалася як на вясковым вяселлі, знаете, так вось, там спачатку маладых пажанілі, вось, усё добра, за стол святкаваць сели, ну, а там панапіваліся, ды біцца пачалі. Так і тут Александр з Аленаю пакахалі адзін аднаго, павянчаліся. Ну, і здавалася, вось, дзве дзяржавы сталі радня, вось, вялікі княства літоўская і Масква. Ну, і што тут уже біцца радне? Ну, але Масква ўзяла, ды праз пару гадоў пасля вяселля ізноў на нас напала, на вялікае княства літоўскае. От што ты зробіш? Ты з імі вось мірыся, жаніся, а яны біцца лезуць, а? От, што хочаш, то і рабі з імі. Ну і нам, конечно, цяжкавата было самім з імі спраўляцца з маскоўскім княствам, таму мы клікалі на дапамогу каралеўства польскае. Ну а паколькі Александр з'яўляўся адначасова і вялікім князем вялікага княства літоўскага і каралём польскім, то тут уже зноў як бы пачаўся той працэс вось аднаўляцца аб аб'яднанню двух дзяржаў ВКЛ і Польшчы пад уладай аднаго караля. І менавіта вось пры князю Александру вось у дачыненні да гэтых двух дзяржаў пачала ўжывацца назова Рэч Паспалітая. Ну, Рэч Паспалітая, гэта, значыцца, агульная дзяржава, агульная справа. Дарэчы, вось, паважанае панства, вялікі князь Александр, ён адзіны польскі кароль, які пахаваны вось не ў Польшы, у Кракаве на Вавелі, а менавіта вось ён пахаваны у нас, вось у былой нашай сталіцы, вялікага княства літоўскага у Вільні. У Вільні, паважаны, яго пахавалі. Вялікі князь Александр вельмі любіў вось Беларусь. І вось пры ім, дарэчы, у 1496 годзе вось тут, у Берштах, адбыўся сойм. Сойм вялікага княства літоўскага. Вось што, паважаныя. Звычайна такія соймы ладзіліся там у Гародні, у Бярэсці, у Наваградку, а тут Бершты. Вось як. А гэта значыць, паважаныя, што Бершты калісьці у вялікім княстве літоўскім знаць займалі нейка такое важнае месца. Ей, як калмазур да млина, здохла ў яго кабыла. Дойна нашляна, што дай сюды выйда так, танчыць кракавяка, беды нямаш. І сюды, паважанае панства, вось на сойм у Бершты панаязджала, значыцца, князёў, паноў, рыцарства, мяшчан. Ну, каб тут сабрацца і вырашыць праблемы, што наспелі. Значыцца, магчыма, панове, што яны сабіраліся якраз вось тут, на гэтым месцы. Вось, мусіць, тут стаяў воз, значыцца. Можа, нават вось гэтае кола яшчэ з таго возу. Всяк можа быць. Ну, значыцца, і тут на возе стаяў маршалак, які кіраваў, значыцца, соймам. Ну, і адчуль з гэтага воза ён і абвяшчаў вось аб тых рашэннях, які былі прыняты на сойме. Вось гэтую вёсачку Бершты, паважанае панства, можна па праву называць каралеўскай вёскай, таму што любілі, панове, любілі каралі вось гэтую мясціну.
І вось у першай палове 17 стагоддзя вось Бешты для адпачынку аблюбаваў сабе кароль Уладзіслаў IV Ваза. З 1633 по 1639 год, значыцца, кароль Уладзіслаў IV Ваза прыязджаў вось сюды ў Бешты адпачыць душой і целам, пахадзіць тут на паляванне. Тут зараз лясы хорошие, я вам скажу, а колись была пушча, якая тут пушча была. Лес з небом гаманіў, во, звяроў полная пушча. Так што паляванні тут былі добрыя. І вось гэтыя паляванні, значыцца, Уладзіслава IV Вазы і Бештаўскую пушчу апісаў у сваёй паэме паэт польскі, беларускі Мацей Сарбеўскі. А паэма яго называецца «Сільвіліада». Мацей Сарбеўскі, паважанае панства, ён быў пры двары Уладзіслава IV прапаведнікам. Ну і сюды ён прыязджаў разам з каралём. Ну, праўда, кароль прыязджаў палавіць звяроў тут, а Сарбеўскі прыязджаў сюды злавіць музу. Ну, тут ён пісаў свае вершы. Гэта быў цудоўны паэт, паважанае панства. Вось рымскі папа Урбан VIII, ён нават Сарбеўскаму надаў такое ганаровае найменне Сармацкі Гарацый. Ну і Сарбеўскі вось доўгі час выкладаў у Нясвіжу ў калегіуме, гадоў 10 недзе. Столькі ж амаль ён выкладаў у Вільні, у акадэміі. Ён быў прафесар тэалогіі, красамоўства, філалогіі. Ну і ён вельмі шмат, дарэчы, пісаў вершы, вось паэм пра Беларусь, вось апісваў жыццё Беларусі тагачаснае. Ну і яго яшчэ ў 17-19 стагоддзі вывучалі ва ўсіх еўрапейскіх універсітэтах. Ну, кажучы сённяшняй мовай, яго праходзілі ў школе. Вось такія, панове, людзі прыязджалі сюды ў Бешты. На речке кладочка, что стоплятая, гнется поя. Помьёрья цельцы мати, все моя яря, зеленая, осталась бедная сиротина. Прыязджала панства вось сюды, значыцца, ў Бешты, на паляванне схадзіць вось тут у возеры, рыбу палаваць, вершы папісаць. Ну і кароль Уладзіслаў браў з сабой грошай шмат сюды, канешне. Ну, як, каб хлопцам хапіла, каб пасля не хадзіць па хатах па вёсцы ды не пазычаць, значыцца. Ну і кажуце, то ўкраў хто ў яго тут грошай шмат. Ну, людзі ж розныя бываюць, самі ведаеце. Ці можа ён сам тут закапаў, дзе да лепшай часу? Ну, карацей так. Тут вось на беразе гэтага вось возера ў Бештах напрыканцы 19 стагоддзя быў знойдзены адзін з буйнейшых скарбаў Беларусі манетных. Уяўляеце, тут, панове, было знойдзена 6000 манет. Усе яны былі каралеўскай польскай чаканкі. Тут сярод іх былі паўтаракі вось бацькі Уладзіслава Жыгімонта III Вазы, былі манеты Яна Казіміра. Ну, карацей, вялізны скарб. Хто закапаў, канешне, яго тут, ведаць ніхто не ведае. І наогул гэтае возера, паважанае панства, хавае вельмі шмат розных таямніц. І вось, паважаны, вельмі цікавую гісторыю пра гэта возера ў Бештах мне распавяла мясцовая жыхарка, якая вось тут жыве каля возера, Варанко Тамара Васильевна. Паслухайце, калі ласка. Я рыбачка, жыву. Тут всю жизнь прожила, каля гэтага озера, мне ўсё родное, мне бабушка в детстве яшчэ рассказывала, давно уже ушла с этой жизни, рассказывала, что стояла церква на этом острове, и было наводнение, и есть несло водою у озера, и было слышно звоны, когда тихо, який праздник, звонили звоны, ходили люди молиться. Ну и потом нам, дети, посчастливилось, мы увидели, крест твой появлялся, но не всегда. А потом я рыбачила рыбу, уже поздно вечером темнело, и у нас кладбище на той стороне озера, и было замерзшее, полыня там была,
И на крещение стали появляться люди все больше, больше. Они ниоткуда не шли, а просто появлялись в этой полыне. И столько их стало там много, кучками. Сразу мне было интересно, потом стало страшно. Я думала, война якая или что. Ну, это непонятно, не понять. Я потом пошла домой, помолилась, перекрестилась и пришла опять до озера, но их больше не было. Третьего по делу Речи Посполитой, хочешь не хочешь, обештываешь ты в склад Российской империи. Ну и новые улады российские тут почали, значит, ну, выдавать свои новые законы. Ну и мясцовым жыхарам, конечно, это не вельми подобалось, потому что они привыкли жить по своих законах, по статуту Великого княжества Литовского, написанным Львом Сапегой. Ну и когда тут началась война 1612 года, то, конечно, большесть у нас подтримала Наполеона. И пошли воевать за Наполеоном. Ну, как адрадзіць Великое княжество Литовское, ну, але спроба адраджэння гэта была неудалая. Ну і вось праз 4 гады пасля вайны, гэта ў 1816 годзе, у Берштах, вось, ну, для ўмацавання ў северо-западным краі праваслаўя была пабудаваная вось гэтая праваслаўная царква Параскевы Пятніцкай. І вось гэта царква, паважаны, яна лічыцца помнікам народнага драўлянага дойлідства. Ну, за савецкім часам, правда, она была зачынена, яе ператварылі ў зернесховішча, але калі мінулі тыя страшныя часы, то царкву зноў аднавілі і надзейнічае, як і колісь. Калі царквы вось стаяць гэтыя помнікі, але тут ніхто не пахаваны. Просто ёсць такая традыцыя ў Берштах, што
тыя хлапцы, якія пайшлі на вайну і не вярнуліся, то бацькі сваім сынам ставілі вось такія крыжы, помнікі дома на радзіме. І вакол царквы вось тут зараз лес, такія зараслі, але гэта вось усё, гэта старажытныя колішнія могілкі. Наши продкі, паважанае панство, яны неаднойчы паўставалі вось супраць расійскай імперіі за адраджэнне Вялікага княства Літоўскага. І вось у 1863 годзе вось тут гэтыя берштаўскія лясы абудзіліся гамонкай людзей, апранутых у кажушкі і ў жупаны, са стрэльбамі і з косамі, якія ўзялі зброю, каб змагацца за волю, за справядлівасць, за тое, каб быць гаспадарамі вось на сваёй роднай зямлі і каб Слова Божае тут гучала на роднай матчынай мове. І гэта былі, панове, беларускія сяляне і шляхта. Гэта былі паўстанцы Кастуся Каліноўскага. Вось тут, недалёка каля Бершту, ва ўрочышчы Святое Балота, стаяў паўстанскі атрад. І ў красавіку 1863 года вось сюды прыязджаў Кастусь Каліноўскі, які перад хлопцамі выступіў з палымянай прамовай, каб змагацца за нашу і вашу свабоду. А камандаваў атрадам вось тут каля Берштаў палкоўнік Лянкевіч. Дык вось, панове, 22 красавіка 1863 года вось тут каля Бершту ва ўрочышчы Святое Балота атрадам палкоўніка Лянкевіча карнікам быў дадзены бой. І вось як аб гэтым баі пісаў у сваім рапарце капітан Тимофеев, які камандаваў тады царскімі войскамі. Ён пісаў, што мяцежнікі разабралі вось мост праз рэчку Катра, і мы пайшлі ў брод. Але як толькі мы ўзышлі на ўзгорак, то нас сустрэлі там моцным оружейным огнем. Мы по пояс брели по болоте, и мяцежнікі пачалі адступаць, але іхняе адступленне суправаджалася вельмі таким моцным трапным огнем, і яны настолькі лоўка выкарыстоўвалі мясцовасць, што мы маглі страляць толькі на дым. Падчас паўстання нашы хлопцы змагаліся не на жыццё, а на смерць, бо яны ведалі, што жыццё рана ці позна ўсё роўна скончыцца. Дык лепш заставацца грамадзянінам, чым быць быдлам у стойле. Пасля паразы паўстання лепшых сыноў і дачок Беларусі ввялі на расстрэл, на шыбеніцу, ссылалі на катаргу. І вось так і вынішчаўся генафон беларускай нацыі. Напрыканцы 19 стагоддзя, пачатку 20 стагоддзя Бершты гэта было мястэчка, цэнтр воласці Гродзенскага павета. І тут было валасное праўленне, тут была царква, народнае вучылішча, піцейны дом, хлебазапасны магазин. Ну а за польскім часам Бершты былі цэнтрам гміны. Цэнтрам гміны Гродзенскага павета Беластоцкага ваяводства. І вось з тых часоў даже застаўся будынак гміны, які нагадвае аб тых колішніх часах.
На сённяшні дзень, панове, Бершты – это такая невеличкая вёсачка, якая ажывае, конечно, летом, калі сюды прыязджаюць дачнікі. Ну, але зараз у нас у дзяржаве ідзе палітыка па адраджэнню вёсак. І будзем спадзявацца, што вось гэтая каралеўская вёска Бершты адродзіцца і заквітнее, як і колісь. Поспехаў вам, паважаныя! Всё самае найлепшае. Да пабачэння!